Добрый день, с вами онлайн-программа «Вино». Сегодня у нас заключный выпуск проекта, присвеченного сёлетняй премии Гідройца. И сегодня у нас не два, а ажно три суразмоўцы, письменники Валер Гапеев, Алексей Толстой и Змитер Бартосик. У меня одразу питание на фонд алкоголя, потому что мы зробили, зараз зробим третій цвярозы эфир, и вось, например, спектакль был пана Верабейка Говоруши, знакомитый тым ліку тым, что там пьют горелку. А вось тут зараз... Добрую горелку. О, так, а мы тут попутаем, як, на вашу думку, звязаны алкоголь и мастацтво? Напрямую звязаны. Ну, нехта. Здаецца Владимир Караткевич казаў Адаму Глобусу, что не дай бог тебе пачынаць пісаць вершы у стане алкагольным, потому что пасля по-іншаму пісаць ты ўжо не зможаш. Вось. Ну, мяне гэтая беда пакуль што мінавала. Але алкаголь як стан перад тым, як пісаць вершы, гэта вельмі добры стан. Але ж ваша кніга, яна яшчэ досыць публіцыстычная. Вы размаўлялі з жыхарамі Беларусі, каб укласці кнігу з гісторыі 20-го стагоддзя асабістых. Журналістыка, звязаная з алкаголем, яшчэ больш шчыльна. Як вы гэта вытрымліваеце? Вы пілі з людзьмі? Я вытрымліваю гэта вельмі лёгка, паколькі я ўвесь час за рулём. Не. Однозначно не. Я абсолютно со своими суразмоўцамі не выпіваў. Вось гэта все рабілася на цвярозую галаву, на цвярозую памяць. Можа, я вас расчараваў гэтым? Не, ну зараз я спытаю Алексея, вы што дакладна павінны і паліць, і піць, бо усе героі у вашым рамане вядуць такі лад жыцця, іх там заўсёды называюць хіпі. Вось. Гэта ўласны досвед? Не задумаюць астатнія госці нашай размовы на гэты конт. Літаратура, яна грунтуецца на жыццёвым вопыце, ці могуць быць нейкія іншыя складнікі ў гэтай, так бы мовіць, алхіміі? Мне здаецца, толькі... Так нельга казаць, на чым грунтуецца літаратура, я лічу. Жыццёвы вопыт гэта такі невялічкі складнік. Не, так нельга сказаць, што літаратура грунтуецца на жыццёвым. Літаратура гэта частка культуры. Но нельга сказаць, што культура грунтуецца на жыццёвым вопыце аднаго чалавека. Гэта стаіць на падмурках тысячагадовай гісторыі. Так яно і ёсць. Але все роўна пісьменнік піша пра сябе. Нават калі ён піша пра марсіян, ён піша все роўна пра сябе. Свае хваляванні, тое, што яму баліць, пра свае перажыванні, свае болькі. Ну, я думаю, что есть частка той информации, яку мы атрымліваем, мы пропускаем праз сябе, то бок мы неяк трансфармуем у любым выпадку, пропускаем свой асабісты досвед, праз свае ўласныя там перажыванні, персанальную гісторыю, вось, і гэтак далей. Але ну, я не думаю, што кожная літаратура гэта толькі пра асобна гэтага аўтара, да? Бок ёсць нейкая, напэўна, пазіцыя гэтага аўтара, які гаворыць пра нейкія іншыя падзеі, якія ён можа персанальна не перажывае, але там знаходзіць дзесьці ў іншых прыкладах. Так, Дар'я, можа, ты хочаш нешта спытацца? Добра, Лёша, вось ваша пазіцыя адносна вашых герояў, гэта пазіцыя назіральніка. Яны вось усе прыехалі ў Індыю, каб нешта адшукаць там, ці спакой, ці іншае жыццё, ці прыгоды. Вы самі ў Індыю па што паехалі? Слухайте, гэта было даўно, у 2008 годзе, вельмі даўно, і я не асабліва так памятаю. Мне
патрэбная была напэўна новая сітуацыя, я быў яшчэ маладзейшы, чым зараз. Вось. Мне падаецца, што ад пачатку яшчэ ў той кнізе, гэта момант нейкага пабегу, якраз момант пошуку нечага новага, нейкай новай мадэлі. І, магчыма, это даволі такі рамантычны пошук, да, это тое, што не заўжды апынаецца рэальным па выніку, да. Потому што я спрабую, канешне, ставіцца да ўсяго гэтага, скажем так, эскапізму, да, вось, скажем, нью-эйджаўскага, да, там, хіпі, транс, культура, ўсё гэтак далей, да, я ставлюся, конечно, троху крытычна, потому што мы ў любым выпадку сутыкаемся тут з нейкім каланіяльным вобразам, да, краіны казкі, да, нейкай Азіі, якое там такого, ведаеце, містычнага ўсходу. Але разам з тым, як бы ёсць людзі з іхнымі канкрэтнымі гісторыямі і з іхным канкрэтным успрыманнем сябе і сваёй сітуацыі ў свеце, ад якога наўрад ці хтосьці можа сысці. Гэты досвед быў неяк пераасэнсаваны падчас напісання кнігі? Вось той даўні. Ну, прынамсі, для мяне, як бы, кожная кніга — гэта нейкае пераасэнсаванне, то бок гэта нейкая задача, якую я стаўлю перад сабой, перадусім. То бок гэта такая спроба хутчэй разабрацца у тым, што ў мяне ёсць там на нейкі канкрэтны момант, нейкі канкрэтны там сённяшні дзень, да, умоўна кажучы. А чаму такі працяглы час падзяляе той досвед, які вы атрымалі, і які падштурхнуў, верагодна, да напісання рамана і з'яўлення самого рамана ў друку? 2008, 2017, ну, амаль 10 гадоў. Ну, скажем, калі гаворка пра кнігу, напрыклад, апошнюю кнігу, да, так, то «Поўначы на Сіялімскім мосце», то я думаў пра яе як пра, скажем, канкрэтны эпізод, які звязаны ось з хрысціянствам у Індыі, са штатам Гоа і з тусоўкай, скажем, тых, хто едзе менавіта ў гэты штат. То бок гэта больш клубная субкультура, гэта больш тыя людзі, якія бачаць там, не веду, нейкі пабег у канкрэтна наркотыках, у канкрэтна нейкім, не веду, клубным руху, нечым такім, да. Таксама я гэта супастаўляю з хрысціянскай культурай, то бок з Еўропай у Індыі, то бок з партугальскай калоніі было, тому што штат Гоа — это партугальская калонія. Тое, што я раблю ў першай кнізе, гэта хутчэй ва лацугах я маю на ўвазе, да, гэта хутчэй больш агульная карціна, да, я спрабаваў неяк разабрацца ў гэтым агульна, да, не ідучы ў гэтую канкрэтыку. Вось. І чаму такі працяглы час? Таму што у мяне гэты час працягваецца, то бок я не магу там напісаць пра ўсё адразу, мне проста не хапае магчымасці. Зміцер, вы ў інтэрв'ю... Гэтыя выбары Лукашэнкі Рэспублікі Беларусь была зроблена праграма «Палітычная геаграфія», дзе журналісты радыё «Свабода» ездзілі па рэгіёнах і гутарылі з людзьмі, гутарылі з партыйнымі актывістамі, якія зрывалі маску з Александра Рыгоровича, і гутарылі з простымі людзьмі, якія абагаўлялі Александра Рыгоровича. Вось, і я тым жа самым і займаўся. Вось. Пасля мне надакучыла слухаць і зрыванне масак, і абагаўленне Александра Рыгоровича, і захацелася паслухаць што-небудзь яшчэ цікавейшае. І так праграма «Палітычная геаграфія» ператварылася ў праграму «Падарожжа свабоды», дзе я ўжо абсалютна абыходзіў усялякія надзённыя, актуальныя тэмы, а якраз спрабаваў людзей, асабліва старэйшага веку, разгаварыць пра тое, што ім запомнілася, што ім балела найбольш. Вось. Ці пра тое, што яны прыхоўвалі, не расказваючы, можа, што-небудзь сваім дзецям, унукам на ўсялякі выпадак, каб не нашкодзіць дзецям, унукам. Ну і вось так нарадзілася. І от праграма жыла. Пасля вось Сергею Ивановичу Дубовцу прыйшла ідэя, што пара ўжо все гэта пад адну вокладку, самыя такія гісторыі заганяць. І, ну, і гэта я недзе год пад ягоным кіраўніцтвам сидзеў і все гэта перапісваў, пераводзіў у кніжны фармат.
А ці ставілі вы мэтай адлюстраваць прыхаваную боль пакалення? Ці вы адбіралі нетыповыя такія гісторыі, якія адлюстроўвалі, як адбіваюцца нейкія там палітычныя падзеі на асабістым жыцці? Ці наадварот вы шукалі проста такія... Это занадто глобально для меня. Вот приезжаю я в вёску, так и думаю, ну-ка, поставлю-ка Ну вось калі вы ўжо пачалі ўкладаць задачу кнігу. адлюстраваць боль пакалення. Мне якраз трэба знайсці цікавага суразмоўцу, гісторыя якога будзе мне вельмі цікавая. Але не ўсе гісторыі ўвайшлі ў кнігу. Вось на якой падставе выбар рабіўся? Ваши любимые гісторыі? Тое, на што незвычайныя, цікавыя, вельмі драматычныя, звязаныя са смерцю. Вось, ну і часам звязаныя з нейкім анекдотам жыццёвым. Так это не было ўжо зусім змрочна. У мяне пытанне зноў да спадара Гапеева. Вы стала жывёце ва Вацевічах, так? Ці важна для вас, як бы гэта лепей выказацца, быць часткай літпрацэсу, ці не надта важна для вас знаходзіцца ў пісьменніцкім асяродку? Не адчуваеце вы нейкага адрыву ад пісьменніцкай супольнасці? Увогуле, важная для вас гэта стасуецца? Быць часткай Верабейку. Наступнае пытанне будзе пра што Верабейка. Чаму Верабейка? Як назвати спектакль? Яка кніга? Быў пана Верабейка гаварушчы. А якое пытанне? Ўсё ўжо вырашыць. Якое пытанне? На пытанне, здаецца, адказалі ўжо. Я просто могу распавесці пра назву гэтую. Потому что я не ведаў, як назваць гэтую кнігу. Мне в галаву лезлі всякие дуже пафосныя, дуже напышчаныя, важныя нейкія словы, там, дороги і лёсы. Ну, жах, соромно вспоминать. Ну, вось, пасля редактор мой сказаў, что ты так доўга думаешь, бери просто цитату с того, что тебе рассказала под Мазыром это Ганна Дуда, быў у пана Верабейка гаварушчы, просто воліць. І калі пан вяртаўся, то гэты гадкі, значыцца, Верабейка все ему і дакладаў. І яны, значит, Горват заругаецца. І, тут я ўжо ее цитую, вырашылі зашыць ему жопу. Тэма наконт абсцэннай лексікі ў рамане «Апоўнач на Селімскім мосце». І да чаго вы у выніку прыйшлі? Кого? Ну, да вас, Алексей. Мне? Ну, я могу сказать, что мне теперь уже меней, чым было. Пэўна, гэта нейкі вынік для мяне. Але я вялікай праблемы не бачу ўвогуле. Што тычыцца выкарыстання яе, я шчыра сказаць, не асабліва магу гэта адрэфлексаваць, потому что праз нейкі час вось пісання, там, перачытвання, пісання, выпраўлення я ўжо страчваю нейкую ўвогуле адчувальнасць да тэкста, да? І напэўна гэта не да мяне пытанне. То бок у мяне праблем з ёй няма, а да месца яна там дзесьці ці не да месца, ну, мне цікава, хто што мяркуе з гэтай нагоды. Ну, зразумела, што кнігі пішуцца не для чытача, але ўсё роўна ж, калі кніга напісаная, верагодна з'яўляюцца нейкія там вось прадстаўленні пра тое, хто будзе яе набываць, чытаць, хто не. Вось у вас наконт лексікі пасля не было такога вось адчування, што для кагосьці гэта будзе перашкодай? Я ж расказаць не думаю пра гэта. Добре. Выбачаюся, калі камусьці былі праблемы ў кагосьці. Претензії до мови.
Ні в якім разі не претензії, я просто сказав Алексею, що лексика його героїв побудована таким чином, побудована адмыслова, скажімо так, з веданням справи. Тому я читав, і мені не обов'язково було зустрічати там гэтыя маты. Я адчував, што яны так размаўляюць. Ну, ось, адчував, што просто тут мат гэты угадваецца. Я не пуританин, я не кажу, что я тут стану на баррикады, как только чысціня мовы гэтай была. Недзе яна неабходна, скажу так, можа, як мастацкі прыём. Я вось не буду называть аўтара. Мілая дзяўчына, вельмі прыгожая, разумніца. Усё, і літаральна сёння ці учора у Фейсбуку чытаю яе верш. Верш вельмі глыбокі, насамрэч, такі філасофскі, вельмі такі нечаканы нават. І там сустракаю такі выраз, як Бог пасылае людзей на 3 літары. Докладная цитата? Доклад. Так и написано на 3 литра. Не на 3 литра. Ну, давайте уже о межах программы пропустим. Не, ну можно процитовать докладно. Я тым больш не помню, калі б зараз быў у мяне Facebook, я б вам зачытаў. Не, ну калі на 3 літары, то тут не складана узнавіць. Ну не складана. І тым не менш, я гэта спакойна прабачыў, і маё стаўленне да як да творцы, як да чалавека, як да той разумніцы, якую я ведаю, яно мяне ніколі не змянілася. Таму што вось гэтае выбуховае, такое, літаральна выбуховае такое роспач. Яна показала выбуховую роспач Бога, які глядзеў на людзей і ўрэшце іх паслаў. Вось яна гэта выказала вось так, і тут з другого боку не ведаю, якое слово можна было прымяніць. Она гэта прымяніла. Таму я яшчэ раз паўтараю, я не пурытанін. Ну, але тым не менш, у некаторых выпадках я лічу, што сустрэнем мне заўсёды, калі спрэчка ўзнікае на гэты конт, мне хочацца згадваць Воскресенне Толстога. Ось, у яго публіка самая нізкая, катаржнікі. Якая там можа быць лексіка ў іх? Як яны могуць між сабой размаўляць, якія там словы. І тым не менш, ён абыходзіцца абсалютна чыста. І тым не менш мы бачым, што гэта катаржнікі. Я думаю, што вось гэта ёсць майстэрства. І я проста выказаў Алексею сваю думку, што я лічу, што у яго там, у яго лексіцы ўсё угадвалася, ўсё было настолькі празрыста, што проста гэтыя словы былі нават і лішнімі. Ну, але гэта моя думка, я кажу. А ось такое пытанне тады ў мяне. Ці ўжываеце вы ў вашых тэкстах ненарматыўную лексіку? Ну, хоць у якім-небудзь выглядзе. Ці для вас гэта табу? Я же сказаў, што для мяне гэта не табу. Ненарматыўную лексіку не ўжываю, бо у мяне зазвычай рэдактары дзяўчаткі, і мне іх шкада. Не хочацца іх шакаваць словамі такімі. А пасля дзяўчаткі пішуць вершы пра... Нічого страшного. А ў мяне няма такіх выбуховых пачуццяў Бога да людзей, так што... Не, я не ўжываю. Імкнуся не ўжываць. Хоць недзе там 3 кропкі могу паставіць спакойна. Калі ёсць мат, то пастаўлю 3 кропкі. Ну, добра, мы так засяродзіліся на маце. У мяне пытанне таксама тычыцца формы, але ўжо больш агульна. Гэта ваша 8-я кніга, але другі раман. Гэта для вас такая вось, асаблівая форма, да якой трэба падступіцца, і там патрэбны вялікі час, і думка таксама павінна адпавядаць гэтаму фармату. Як вы адчуваеце, што вось задума, якая ў вас з'явілася, яна вартая таго, каб стаць раманам, і што сапраўды вось у вас там хопіць і эмоцый, і часу? Я думаю, жаданне напісаць раман, і вось гэтая думка, што ў цябе хапае твайго досведу
і нейкага там часу, крышку нейкага майстэрства на тое, каб напісаць раман, яна з'яўляецца пасля таго, як ты пачытаеш тое, што тут напісана да цябе. Калі гэтай думкі раней не гучала, калі гэтая тэма раней не ўздымалася, тады ўжо ёсць такое жаданне напісаць менавіта пра гэта. Это одно. Но другое, я не скажу, что калі я пачаў пісаць там 2 раманы, ну добра, 2 раманы напісаў, гэта такія, так скажем так, дарослыя раманы. Ну а паралельна ў мяне напісаўся школьны раман для падлеткаў. Ён вось гэта што называецца выйдзе, ну плануецца выданне яго мастацкай літаратуры, ён друкаваўся ў часопісе «Маладосць». У мяне ёсць, ляжыць кніжка падрыхтаваная для маленькіх, скажем, не падлеткавая, а менавіта дзіцячая. Але гэта проза, сур'ёзная проза, то бок не вершы там, не казкі нейкія, а такая вось проза. Я лічу, што ну проста чаму пішу, некалі я напісаў для сына першую кнігу, таму што нічога такога я яму не мог прапанаваць з бібліятэкі. Ён казаў, от каб пра нас. Ну я яму пра яго і напісаў. Гэтыя апавяданні і аповесці, яны сталі кнігай, і вось нечакана оно пайшло. А зараз у мяне вось праблема, ну, калі я памыляюся, вот скажыце, што я памыляюся. Да прыкладу, для 7-10 гадовых дзяцей. Вось ёсць у нас проза, не фантастыка, не казкі, не вершы, а менавіта проза, вось як жывуць дзеці, іх героі, вось іх аднагодкі. Ну, сучасныя дзеці. Сучасныя. Здаецца, няма. Ну, вось няма, а яно запатрабавана. У мяне неяк была такая размова з Ліпскім, вось рэдактар часопіса «Вясёлка». Я яму прапанаваў, мы размаўлялі з ім на гэты конт, і я ім сказаў, што ну, а чаму ў часопісе няма сучаснага дзіцяці? Ёсць нейкія фантастычныя героі, ёсць яшчэ нешта такое, вось там, Вася Вясёлкін, гэта прыдуманы герой. А чаму няма звычайных герояў? Ён кажа, ну напішы. Вось мы з ім дамовіліся, і я зрабіў цыкл такіх апавяданняў, якія там друкаваліся. І вось што хочу заўважыць, я да чаго кажу. Была сустрэча з дзецьмі, ну, з дзецьмі менавіта ў школе, там па маёй кнізе, там для дзяцей «Сонечная паляна», такая казка, гэта казка. І вось дзеці там вельмі добра падрыхтаваныя, яны ўсе чыталі, там і пытанняў задавалі, і настаўніца з імі вяла такую вельмі цікавая сустрэча, сама па сабе была. А перад гэтай сустрэчай настаўніца папрасіла, каб дзеці зрабілі малюнкі. Ну, менавіта вось вы чыталі гэта аўтара, вот зрабіце малюнкі. І там зрабілі цэлую такую выстаўку невялічкую. І сярод гэтых малюнкаў на тэму сонечнай паляны раптам сустракаецца, бачу, сядзіць дзяўчынка і пускае караблік для ракі. Бачу другі малюнак. Дзяўчынка, нават не малюнак, а аплікацыя з пластыліну зроблена. Дзяўчынка нейкім прыёмам валіць хлопца на падлогу. Настаўніца, калі абходзіла гэтыя малюнкі, ну, сказала, што гэта, здзівілася, кажа, што гэта чырвоныя ветразі, таму што караблік быў з чырвонымі ветразямі, яна намалявала. Я кажу, не, гэта не чырвоныя ветразі. Гэта апавяданне друкавалася, ну, недзе гады 3 таму. Пра тое, як звычайная дзяўчынка, якая жыве, вобразна кажучы, у такім райцэнтры, як наш, яна з бацькамі хоча пабыць на моры. Кажа, ну, калі-некалі з'ездзім. І вось яна пускае, яны вырашаюць. Яна пытаецца, куды цячэ гэта рака, бацька ёй тлумачыць. Напрыклад, Грыўда цячэ, упадае ў Шчару, Шчара упадае ў Нёман, Нёман у Балтыйскае мора. Дзяўчынка робіць караблік вместе з бацькамі і пускае гэты караблік. Караблік плыве па гэтай рэчцы, недзе ён там застрывае, яму дапамагаюць гэтаму карабліку даплысці да мора, а пасля яго вяртаюць. Дзяўчынцы пасылаюць. І вось такое вось апавяданне. Больш нічога. Дзяўчынка намалявала менавіта гэты момант. Змейце, а другая намалявала момант, калі дзяўчынка займаецца дзюдо і ўрэшце карае такім чынам прыёмам хулігана са свайго класа. Гэта жыццёвыя рэальныя сітуацыі, і яны дзяцей да такой ступені ўзрушылі, што праз 3 гады яны малююць менавіта гэтыя карцінкі. Значыць, такой літаратуры для дзяцей мала.
Такую літаратуру для дзяцей трэба пісаць. Некалі была руская кніга «Денискины рассказы». Помните? У нас яе няма. У нас пра дзяцей вось чамусьці вельмі шкада. Я сёння заходзіў таксама ў кнігарню адну, пераглядаў для дзяцей. Няма такого. Ўсё нешта казачна фэнтэзійнае, але не жыццёвае. Жаль. Прабачце, я тут заняў увесь час. Нічога. А вось такое пытанне. Для каго цяжэй пісаць? Для дзяцей, для падлеткаў, для дарослых? Ці гэта такімі, так бы мовіць, катэгорыямі нельга вымяраць? Як вы лічыце? Самое цяжэй для падлеткаў, потому что одно слово, один сказ, один эпизод, нейкая рэпліка, яны ўспрымаюцца імгненна, калі яны не шчырыя, калі яны няправільна зроблены, калі яны без уліку таго контенту, які ты маеш перад сабой, яны гэта адразу адчуваюць. Гэта першае, другое фальш. Ніколі не прапусцяць фальш. Трэцяе, ні ў якім выпадку не павінна быць дыдактыкі. Толькі дыдактыка з'явілася, падлетак чытаць не будзе. Ніколі. Ён адкіне гэтую кніжку ў бок. Ну, што тычыцца дарослай літаратуры, вось ужо які год кажуць, што людзі чытаюць усё менш і менш, і вялікія раманы гэта ўвогуле такая нібы паміраючая форма, і трэба пісаць там такія эсэ, каб можна было чытаць іх у метро, пакуль едзеш на працу. Вы з гэтым, верагодна, не згодныя. Ну, пытанне да ўсіх, таму што вы раманы напісалі. Я не згодны, таму што я лічу якраз такі кароткая форма свой час сваё трошки ўжо аджыла, яна ўжо адыходзіць. Быў час вельмі запатрабаваны на кароткую форму. Калі быў жывы часопіс, вось рэальна там жыццё віравала. І тады гэта было вельмі папулярна, і пасля гэтага выходзілі кнігі, і беларускія кнігі выходзілі, некалькі аўтараў выдалі такія вось свае менавіта з запісаў у жывым часопісе. Але час мінуў, і я сёння не думаю, што ў нас многа раманаў выдаецца на беларускай мове. Гэта якраз памылкова лічыць, не здаецца. А з другого боку, я лічу, што гэта вельмі цікава, калі чалавек мае перад сабой гісторыю, якая яго зацікавіла, якая разгортваецца паступова. Бо сёння трошки пачытаў, заўтра ім застаецца цікавасць за ёй. Мне здаецца так. У любым выпадку патрэбна ўсё. Немагчыма сказаць, што гэтага нам не трэба, альбо гэтага нам не трэба. Чалавек павінен атрымліваць всякую інфармацыю. Зміцер? А вось спадар Валерый ўжо адказаў. Сапраўды ёсць людзі, якія не могуць жыць без рамана, без вялікага жанра, без аб'ёмнай кнігі. Ну, а вы вось кнігу сваю называеце раманам, улічваючы яе? Ну, думаю, што. А як бы вы яе жанр акрэслілі? Ну, дакументальная проза, можа так. Гісторыі, ну, не ведаю. Вот і придумайте, які гэта жанр. А ёсць аматары апавядання. Таму казаць, што пераможа, які жанр запатрабаваны. Все павінны быць запатрабаваны. Бо ў кожнага свая роля. Алексей? Я мяркую, што так, тэксты, чым карацей, можа быць, зараз тым яны лягчэй чытаюцца, то бок тэксты, якія мы знаходзім, скажам, у медыа, да? Але разам з тым вось гэты доўгі час, скажам, такі час раману, да? Ён у мяне чамусьці бачыцца як такі час нейкага серыялу, да? Я вось думаю пра гэта менавіта вось у такім ключы, таму што калі мы глядзім серыял, да, калі мы глядзім, ну, калі мы сочым за героямі нейкі працяглы час, то бок канкрэтна мы перапыняемся там нейкі там 40 хвілінаў ці 20 хвілінаў, там розны метраж, да? Але так ці інакш мы пражываем вось гэта
гэты аповед, да, там, ну, раз там на тыдзень, ці там раз на вечар, на дзень, да. І вось я думаю, што я вось неяк так для сябе гэта параўноўваю, да, то бок мы, калі чытаеш раман, напэўна, ты ж не чытаеш яго цалкам увесь, то бок гэта раскоша, конечно, для большасці з нас. Вось, але чытаючы яго, вкладаючы зноўку, пачынаючы чытаць цягам там тыдню, напрыклад, да, гэта троху іншы час, то бок я думаю, што это цалкам нармальна. Але з іншага боку, я не вялікі, конечно, спецыяліст у кароткай нейкай прозе. Ну, у мяне апошняе пытанне пра сувязь і вашай уласнай творчасці, і пытанне зноў да ўсіх, і прэміі Гідройца з Беларусю. Вось як вы мяркуеце, ці абавязкова гэта такі складнік, вось пісаць нешта, што адкрывала людзям веды пра Беларусь, і прэмія Гідройца, як такая адна з буйнейшых прэміяў беларускай літаратуры. Ну вось кніга пра Індыю, напрыклад. Ну, наколькі гэта ўвогуле актуальна беларускаму чытачу, я нават так спытала. У мяне просто тут есть некая такая больш-менш рефлексаваная пазіцыя. Я думаю, што Беларусь Беларусю як бы не сканчаецца, і тым больш літаратура нейкімі межамі яна не сканчаецца. Да? Прынамсі, можа, гэта моя фантазія, але так ці інакш мне падаецца, што так, у нас ёсць наша лакальная, але хочам мы таго ці не хочам, свет ён большы за Беларусь, і нейкая тое, што як бы ёсць кнігі, якія як бы беларуская літаратура, але яны асвятляюць, скажем, не толькі беларускі кантэкст, да, не толькі маюць справу з нейкімі беларускімі феноменамі. Гэта цалкам нармальна. Это першае. А другое, што у мяне есть, конечно, нейкі персанальны момант, да, што для мяне падаецца, ну, асабіста падаецца важным пісаць пра нешта іншае, скажем так, чым лакальны кантэкст, потому што пра лакальны кантэкст я магу бачыць шмат літаратуры. Вот. Зміцер? А я не зусім зразумеў пытанне. Ці трэба выдаваць кніжкі, каб прэмію Гідройца атрымаць? Не, ну гэта ж такое, калі б мы так пыталі, наўрад ці бы Ці нехта... трэба прэмію Гідройца, каб выдаваць кніжкі? На такія пытанні просто звычайна чэсна не адказваюцца, мы б запыталіся з вялікім задавальненнем. Вядома, конечно, трэба выдаваць кніжкі, каб атрымліваць прэмію Гідройца, абсалютна. Ці абавязкова выконваць правіла, каб гэта была на беларускай мове і пра Беларусь? Вось такое пытанне. Ну, чаму правіла? Ну, ладно, добра, няхай правіла. Правда, я не зусім зразумеў пытанне. Ну, добра, вось зразумела, што вакол кожнай прэміі там ёсць там нейкія напісаныя правілы і нейкія ненапісаныя тэндэнцыі, вось якія мы бачым. Якія кнігі атрымліваюць прэміі, якія не атрымліваюць звычайна. Вось, і прэмія Гідройца для вас гэта прэмія за кнігі пра Беларусь усё ж такі, ці гэта не звязана ніяк? Толькі пра Беларусь, адназначна пра Беларусь, так. Вось так, Это вас беларуская Алексей. Мне ёсць... Я скажу, тады, выбачайце, у нас вельмі много конкурсаў праводзіцца пад эгідай ПЭНа і нашага саюза пісьменнікаў. Вось. Тады, адносна ваше пытанне, скажу так, тады давайте выключым з конкурсаў усе фэнтэзі, бо яны невядома дзе адбываюцца. Вось. Выключым, дарэчы, Рома едзе, удзельнічала. Таксама її треба виключати. Чого він туди залетів? А коли вже про Білорусь кажемо, ну, то ж там можна звузити тоді, про Мінськ, тоді мої Вацевичі вилітають. Я лічу, що література не про місто, література про людей. І людей
Алексея можно перенести спокойно недзе сюды, он подмядет. Хотите подмядить? Спокойно их закинуть у іх у той лес, і няхай яны там сядзяць у тым лесе. І будуць яны там жыць, і гэта будзе. Якая розніца? Галоўнае тое, што адбываецца ўнутры чалавека, а не тое, што адбываецца знешне з ім. Гэта беларуская літаратура, гэта беларускія людзі, нашы людзі, яго ж беларусы, няважна, дзе яны апынуліся. Ці нават, маё меркаванне такое. У любым разе я лічу, што беларускі аўтар, пра каго б ён не напісаў, ён напіша, як разумееце, сказаў, чалавек піша пра сябе найперш. Значыць, ён напіша пра Беларусь, пра сябе, як беларуса ў гэтай краіне. І ўсё гэта ўвогуле лёгка і вельмі спакойна прачытаецца. Ну і ў мяне таксама ёсць. І ў мяне пытанне такое досыць правакатыўнае да спадара Гапеева. Вы актыўны карыстальнік сацыяльных сетак, і не дужа даўно з'явіўся такі ананімны літаратурны крытык, які быў вядомы пад мянушкай Сайорла Коллінс. Хочаш спытаць, ці я гэта? Так. Мне вже задавалі гэта, мне задавалі гэтае пытанне, я вже адказваю, не. Чытаў, нечым зайздросціў. І зайздросціў, можа, тым, што чалавек мог сказаць тое, што, мабыць, не сказаў бы услых пад сваім імем. Добра. Дарэчы, яшчэ пра літаратуру, пра Беларусь. Выбачайце, так вось загадалася неяк выпадкам. Адзін аўтар называць казаў, што мае кнігі мажліва зразумець толькі тым, якія жывуць са мной побач. Вось у гэтым горадзе. Я не лічу гэта правільнай пазіцыяй. Кніга павінна быць зразумела любым чалавекам, у любым месцы. Таму, яшчэ раз паўтарусь, любая кніга — гэта пра Беларусь. Ну і мы прапаноўваем нашым паважаным наведвальнікам таксама далучацца да дыскусіі і пытання. Так, канешне. Мікрафон перадайце, калі ласка. Шумилов, союз журналистов. Я хотел бы доведаться напередодні листопадовського фестивалю у Бобруйську, який буде відбуватися. Задать питання, це ж город культури в цьому годі, і його називають зараз городом Шури Балаганова. І там помник навіть є. Так от у вашій творчості є місце цьому цудовному городу Бобруйську, і як він на творчість уздільничає, ось, і ці є такі, може, я не вірю, зовсім прослеживаю, ось, на премію Героя сьогодні вилучалось що-нибудь про Бобруйськ. Як навіть про Ильфа Петрова, що ви у свій час писали. Бобруйськ – це відомий ж город, і другий після Одеси, якби, таким чином, а зараз його навіть так вирішають. І помник стоїть Шуру Балаганову, і там блюдце йому вже затерли пальцем. І вельми цікаве місце. Як ви відноситесь до цього городу, і, до речі, це фестиваль, що буде у листопаді по Дуніна Марцинкевича. А я нічого не ведаю. Може, хто ведає? Я не ведаю нічого про фестиваль. Це треба... Дякую, що сказали. Треба буде поглядіти в інтернеті, що там буде, справді цікаво. 17 по 23 листопада буде фестиваль Марцинкевича, там і Дударов. Драматургічний фестиваль. Так, клас. Особисто я вельмі тепло ставлюся до гэтага города. При слове Бобруйск. На предвыборчей кампании вы там были тогда у Бобруйску, нет? Когда вот вы писали про предвыборчную кампанию? Я не был. Там цікаво был, я там был там наперед. Цікаво. Я робив, був у мене невеличкий матеріал, я шукав там ідиш,
Вось, то і ўсё і знайшоў, так. Вось, але пасля я паглядзеў кіно, якое Хашчывацкі зрабіў разам з бардам Александром Гарадніцкім у пошуках ідзіш. Калі вы не глядзелі, не чулі, абавязкова скачайце гэты фільм, дзе Гарадніцкі ездзіць па Беларусі ў пошуках сваіх каранёў. Там тым ліку вельмі шмат і пра Бабруйск, і пра Магілёў. Вось, вельмі цікава. Не адарвацца проста. В поисках ідзіш. На рутрекеры, дзе хочаце, скачайце, паглядзіце. Любіце Бабруйск. Маленькая рэпліка. Калі я вучыўся ў Мінску, то дадому ездзіў пастаянна аўтобусамі. І аўтобус, конечно, праходзіў праз Бабруйск. Я на Гомельшчыне родам. Так ось, калі мы пад'язджалі з Мінску да Бабруйска, водитель глушыў рухавік і аб'яўляў: Рэспубліка Бабруйск, паўгадзіны. Яшчэ пытанне ад гасцей ёсць ці няма? Нешта ўсе сёння занадта сціплыя. Вось цвярозыя эфіры нікому не ідуць на карысць, Ну, таму вось падобна на ну, гэта часовая традыцыя. У нас традыцыя якраз звычайна іншая. Мы хацім паведаміць нашым гледачам, што на самой прэміі Гідройца мы таксама будзем весці наўпроставы эфір. Гэта адбудзецца 31 кастрычніка ў аўторак о 7 гадзіне. Там таксама будзе цвярозы? Ну, мы не ведаем, спадзяюся, што ўжо не, таму што немагчыма. У меня есть отшивание, Алексей Стрельников, у меня есть отшивание про наш час, як такі час вельмі трывожны і вельмі няпэўны. Я думаю, что у меня ніколі не было такого адчування, што вось там надолго наперад заглядывать нават не хочется. І у мяне пытанне, наверное, не абавязкова ў літаратуры гэта павінна адлюстравацца, але ў мяне ёсць як у выкладчыка літаратуры, да, такое перакананне, што нягледзячы на тое, што Толстоў там піша, Лев Толстоў, выбачаюся, піша пра 812 год у сваёй кніжцы, але ён мае на ўвазе ўсё ж такі 60-е гады, там свой час, калі гэта стваралася. Ці адчуваецца, на вашу думку, вось там, не ведаю, мінулы год, в прынцыпе, пасля 14-го года у нас вельмі шмат змянілася. Вось гэты настрой у тым кніжках, як вы іх рабіліся. Матэрыял быў уже як бы з'явіўся да гэтага, але ці ёсць вось гэты новы погляд, новае адчуванне ў вашых кнігах? Што тычыцца апошняга свайго рамана, мабыць, гэта не адчуванне, а перакананне, правільней скажам так, што з гэтага адчування нарадзілася перакананне, урэшце перакананне простае аб тым, што цмока трэба нарадзіць і выхаваць, каб яму належала дзяржава. Гэта маё такое перакананне. Хто такі цмок? Ну, гэта кіраўнік. Цмок — гэта кіраўнік. І вось я гэта і выказаў, што яго трэба выхоўваць. Пакуль не будзе выхаваны, мы, на жаль, нічога... То бок з нашага асяродку, з таго асяродка, у якім мы самі знаходзімся, мы ніколі не зможам вылучыць некага занадта разумнейшага за нас, который нас павядзе. Калі ён і павядзе, мы ўсё роўна пойдзем туды, куды самі хацелі ісці. Чалавек над нами, той, хто нас павінен весці, ён павінен быць вышэй, то бок выхаваны намі спецыяльна для гэтай місіі. Ну, як некалі, скажам, выхоўвалі тых жа самых цароў, каралёў. Гэта спецыяльная адукацыя, спецыяльныя веды, спецыяльны асяродак. Гэта моя думка у гэтым рамане. Нельга прыйсці, скажам так, я катэгарычна супраць таго, што некалі казаў Ленін, што кожная кухарка можа кіраваць краінай. Так от я кажу катэгарычна не гэтаму уяўленню. Гэта вось маё перакананне з тых самых адчуванняў. Ну, у мяне так. У мяне было адчуванне гэтай трывогі,
ну, узмацнялася, потому что одна справа, калі я гэтыя матэрыялы рабіў у 2007 годзе, у 2008, 2006. Іншая справа, калі я все гэта прыводзіў в порядок ужо в 15-16. І калі, а у меня же у меня много войны, але война не танковая, не артиллерийская, а вот такая война, якую бачыць чалавек со свайго вакна. І калі страх перад сваім суседам, які атрымлівае зброю, атрымлівае ўладу і не атрымлівае над ім няма ніякага камандавання. Ці ён в паліцэйскай шынелі, ці ён пайшоў да партызан, але все, чым ён кіруецца, гэта зорным небам над ім і маральным законам унутры сябе, які ўжо там у яго закон. А калі ўжо якія крыўды накапіліся за гэтыя гады. І вось у 15-м годзе гэта все перачытваць было тревожна, цяжка, і па-новаму я з улікам гэтага часу я перапісваў свае тэксты. Мне так, есть, безумоўна, нейкае адчуванне, ну, это відавочна, да, што у нас ёсць нейкія перамены. Я не ведаю, наколькі атрымліваецца, але я спрабую неяк кранацца тэму сучаснасці, нейкіх падзеяў, да, неяк спрабаваць іх там уплетаць у тэксты таго, што я пішу, да, гэтыя все штукі. Я думаю, што тое, што пачало мяняцца, да, там з 90-х, да, ну, это відавочна, да, свет ён неяк, вось гэта два полюсы яны зніклі, да, мы то бок увайшлі ў такую стадыю глобалізацыі, якая нарадзіла новыя выклікі, да. Тое, што адбылося пасля 2001 года, пасля тэрарыстычнай атакі ў Нью-Йорку, да, гэта яшчэ новая нейкая стадыя, да, і 2008 год, як бы банкаўскі крызіс, нейкая трэцяя рэч. Для мяне ўсё гэта неяк пачынаецца, ну, пасля 9-10 года пачынаю звяртаць, ну, на тое, што свет мяняецца нейкую увагу сваю ўжо канкрэтную. Я спрабую пра гэта думаць і неяк рэфлексаваць над гэтым. Тое, што адбываецца сёння, да, і ў ўсходняй Еўропе, ў нашым рэгіёне, да, вайна в Украіне, то бок, да, ранейшая атака на Грузію Расіі, да, я пра гэта думаю. Увогуле, это правы паварот, да, ў свеце, то бок, гэты правы папулізм, які мы можам бачыць у заходняй Еўропе, не толькі ў заходняй Еўропе, в некаторых краінах Азіі таксама. Великабрытанія, Брексит, да, Трамп, вся гэта сітуацыя. Я яе, шчыра сказаць, успрымаю як некаторую рэакцыю на развіццё тэхналогій, на развіццё інфармацыйных тэхналогій у першую чаргу. То бок, да, час неспакойны, але я думаю, што гэты час, канешне, нечым зломны, да. Ну, я спрабую неяк на гэта зважаць, калі працую. Що будзе добра, і мы памром. Ну, вось на гэтым У мы... меня еще одна маленькая докладнение. Сегодня выступал директор Национального театра драматургии Карачевский и выказал вельми цікаве у меня з гэтым питання. Ваши творы и былые творы премии Гедройса ставились на театр национальной драматургии. Он сказал, что он, не глядячи на посады там и все прочее, он готовый сегодня ставить и творчие коллективы, и артисты готовы ставить на сцену театра новые творы. Такое питание. Я думаю, што драматургія і літаратурная проза гэта дзве вельмі вялікіх розніцы. І каб пісаць нешта, па чым пасля будзе спектакль, гэта
Гэта трэба ведаць законы драматургіі. Я ж не змагу, я не ведаю, як там ходзіць, што ідзе, як павінны рухацца акцёры. Можа такі мізер, да прыкладу, калі ты апісваеш адну нейкую сцэну, у цябе 5 герояў. Не, так я кажу, калі у цябе 5 герояў, то ты павінен задзейнічаць іх усе, каб адзін на сцэне не бегаў, а 4 не сядзелі. І таму як можна паставіць усе нешта там згідроіцца на сцэне, калі гэта не драматургічны твор? Як іх можна паставіць? Валерий, я ведаю, я подкажу, это я у бацькі пытаў, а як вот п'есу напісаць? Он кажа, вельмі проста. Ты злева пішаш, хто гаворыць, а справа што гаворыць. Весь секрет. Ну все, мы сёння высветлілі, што кухарка не можа кіраваць краінай, але кожны можа напісаць п'есу, і пабачымся на прэміі Гідройц у аўторак.